Вітаю вас! Будынак Глыбоцкага райвыканкама быў пабудаваны недзе напрыканцы 70-х гадоў. І тады у яго змяшчалася ўсё наша начальства. А гэта яшчэ было плюс і партыя, і быў гаркам. Зараз жа трэба яшчэ такі 7павярховы будынак, каб у яго змясціліся ўсе начальнікі. У той жа час насельніцтва нашага раёна зменшылася з 56 тысячаў, як было ў пачатку 80-х, а зараз крыху больш за 37 тысяч. Атрымоўваецца, што мы менш кіруемыя людзі, што нам трэба столькі начальнікаў. Тое самае і з міліцыяй. Калісьці у будынку змяшчаліся ўсе міліцыянты. Зараз жа шмат такіх службы раскіданыя па ўсім горадзе. І міліцыі ў нас больш, чым войска. Атрымліваецца, мы больш баімся свайго народа, чым баімся знешняга ворага. А гэта яны атрымоўваюць вялікія зарплаты, ідуць раней на пенсію, і ўсё гэта з нашых падаткаў. Ну, таксама перад кожнымі выбарамі нам абяцаюць, што будзе лепшае жыццё. Але яно будзе лепшым толькі для тых, хто абяцае. Для нас жа, пакуль мы церпім, нічога ў лепшы бок не зменіцца. Начальство вядзе сябе ўсё больш па-хамску. І гэта нагадвае сітуацыю, калі ў аўтобусе які хуліган, калі людзі ўтуляюць голову ў плечы, маўчаць, думаюць, мяне не зачэпіць. Але гэта не так. Вось, напрыклад, на Ушаччыне кіраўнік гаспадаркі выганяе шматдзетную сям'ю з сваёй кватэры і кажа, што яму ніхто нічога не зробіць, бо ў мяне падвязкі ў Мінску. Ну і таксама вот у нас шмат міліцый, але штосьці не чуваць такіх спраў, каб дзесьці злавілі якого начальніка або штрафавалі. Заўсёды церпяць простыя людзі. І, напрыклад, начальнік ГАІ або іншы міліцэйскі начальнік прыязджае на мыйку памыць аўтамабіль, ён жа ніколі не плаціць за гэта. Але ж ён мые яго не дарма. Гэта плоцім потым мы, таму што ніякі камерсант не будзе працаваць сабе в убытак. І зараз такая сітуацыя, што ў Беларусі нават невыгадна быць беларусам. І людзі шукаюць розныя магчымасці. Хтосьці робіць карту паляка, каб толькі ці з'ехаць адсюль, ці атрымаць нейкія льготы. Ну вот зараз на сустрэчы казалі, што дэпутат палажыў асфальт, дэпутат пабудаваў фонтан, дэпутат адрамантаваў дом. Але адкуль ён браў гэтыя грошы? Шаноўныя, гэтыя грошы бяруцца з нашых жа падаткаў, якія мы плоцім. І гэтага яшчэ атрымоўваецца мала. Нас прымушаюць працаваць на суботніках дарма, пералічваць грошы, і мы церпім розныя паборы. Таму трэба, каб наступілі перамены. І пакуль мы самі не пачнём іх дабівацца, нічога не зменіцца. Таму дабівайцеся пераменаў. І жыве Беларусь!